Пахвалены Ісус Христос, добрый вечар, паважаныя радыёслухачы і відэагледачы. Вітаем вас у нашай любімай праграме «Голас паклікання». І сёння у нас ёсць цудоўны госць, отец Мар'янін, Александр Жарнасек. Вітаю вас, хвала Христу. Слава навеки. Вы ўрэшце ў эфіры Радыё Марыя. Не толькі ваша кніга, але і вы сам. Вельмі рады, дзякуй. Дзякуй, што знайшлі час. Ведаю, што цяпер вы вядзеце рэкалекцыі, вельмі заняты, але вельмі так цешымся з таго, што для Радыё Марыя час усё ж такі вы знайшлі. Дзякуй. Скажыце, калі ласка, такое пытанне першае. Вы на новым месцы працуеце цяпер, ужо не в Оршы, а ў Росіцы. Як вам там? Ну, каля 2 год працую у Росіцы. Не распавядалі пра гэта. Проста ў параўнанні вось аднаго месца з іншым. Як ужо там прызвычаіліся, асвоіліся, як гэта? Своечасова, так бы сказаў. Канешне, каб адразу для нас мар'янаў Росіца месца асабліва важнае, але ніхто з маладых мар'янаў ніколі туды, як правіла, не рвецца. Это не тое месца, куды рвацца будзеш. Асабліва, калі хочаш з людзьмі працаваць, то бок там людзей, не густа, мякка кажучы. Вось, але паколькі у мяне бурнае жыццё было ў Воршы з усімі курсамі і ўвогуле і 12 гадоў такога вельмі актыўнага жыцця, то мне Росіца была вельмі своечасовай. Каб нехта спытаўся, куды б я болей хацеў после Воршы, лепшага месца не выдумаеш. Але ж увесь час вакол вас было такое сапраўды бурлівае жыццё. Шмат рэкалекцый, розных падзеяў, розных людзей і, цяпер гэта вам праз 2 гады няма прагі гэта ўсё вярнуць, каб ізноў забурліла? Не. Як няма. Па-першае, усё сапраўды своечасова і па Божаму провіду, таму што, як у нас, як у законе, там па-рознаму ёсць, калі гэтае рашэнне прымаецца, хто адкуль павінен пайсці. І калі пачаўся ковід, я яшчэ, магчыма, не ведаў на пачатку, што буду ў Росіцы, але і ўсё так само сабой замарозілася, курсы не адбываліся, ў турму я перастаў хадзіць, у прынцыпе, у мяне ўжо жыццё ў Воршы было даволі-такі пасіўнае, і людзі, як людзі, перасталі ехаць і так трошку знікалі з гэтымі ковіднымі праблемамі, і таму мой пераход быў вельмі своечасова, абсалютна. Гэта было тады, але ж па прашэсці ўжо 2 год. Няма жадання вярнуцца ў гэтай струмені і зноў так? Па-першае, скажем так, у Росіцы для мяне не сказаць, што это пасіўны спосаб жыцця, так на дадзены момант. Ён не пасіўны, часу хапае, і ён заняты гэты час, проста трошку іншыя абавязкі. Зрэшты, тыя самыя рэкалекцыі, як, дзякуй Богу, там гэты перыяд ковідны, неяк там худа-бедна скончыўся, то гэтыя рэкалекцыі, калі не ў Воршы, то недзе там ўсё адно яны адбываюцца. То Наваградак, то Ворша, то там велікапостныя, адвентовыя. Таму мне дастаткова гэтых і раз'ездаў, і карацей так. Карацей трошку ўвесь час, не то, што ўвесь час, але часценька на калёсах. Нават болей хочацца сядзець спакойна. Але ж гэта так далёка? Ёсць. Так сеў і паехаў? Так, да. Пакуль, дасць Бог, ездзіш, можаш ездзіць, чаму не. А чым вы бавіце час падчас кіравання аўто ў дарозе да Росіцы? Колькі там гадзін у вас атрымліваецца і аб чым разважаеце, чым займаецеся? Музыка, малітва, што гэта? Добрае пытанне. Залежыць, куды едзеш. Збольшага, усюды, куды б не паехаў бы, это ўсюды далёка. Ці паеду на Гарадзеншчыну, ці Мінск, ці Воршы, то ўсё адно 300+, атрымоўваецца. Альбо там, Гарадзеншчына, увогуле там 500 будзе. Што раблю? Ёсць у мяне пару радыё любімых, я іх лаўлю, гэтыя хвалі. У раёне Мінска некалі было любімым душэўнае радыё, зараз яно мне сапсавалася, увогуле яго не люблю. Але ў раёне, напрыклад, Полацка, Віцебска ёсць рэтрансляцыя расійскага рэтра-радыё, я люблю слухаць старыя такія песні. Альбо ў раёне, там недзе Гарадзеншчыны, радыё «Легенды». І там пад настрой. Калі у мяне ёсць настрой, то я альбо рэтра-радыё лаўлю, як правіла, альбо радыё «Легенды». Калі ёсць настрой, хочацца паслухаць. Вельмі часта, так, 4 ружанцы, вяночак. Якраз 4 ружанцы і вяночак, вось глядзіш. Гадзінкі 3 так лёгка сходзіць, да. Часам у мяне ёсць розных знаёмых і сяброў, которые за мяжой, і мы з імі маем сувязь праз
WhatsApp, Viber, там, Telegram, нейкія запісы аўдыё, тады збіраюцца яны трошку, адразу не магу адказаць, тады еду, слухаю розныя запісы. Часам аўдыёкнігі слухаю. Я у Росіцы навучыўся і вельмі полюбіў слухаць аўдыёкнігі, праслухаў вельмі шмат. І, ну, між іншым, калі пасуе, калі так добры гук і не надта шуміць, не надта мяне там увагу адцягвае, то аўдыёкнігі слухаю. Таму ўвогуле ездзіць, ну, добры час. А ноччу ездзіць любіце? Не, гэта ўжо не. То ўжо трошку пастарэў. Быў час, калі ездзіў і суткі мог за рулём быць, зараз не, адназначна. Нават стараюся вечарам не выязджаць, калі зімовы перыяд. Стараюся не. Так час лавіць усё-такі. Па здароўю ўжо адчуваю, што ўжо як бы так не старэлі не тыя годы ў параўнанні да таго, што ездзіўшы раней. Пытанне ад радыёслухача, колькі вам год? Ну, не Давайте палічым. Трэба лічыць, да. 80-го года, 41 атрымоўваецца. Слухачкі задаволены, дзякуй. Ура. Ну, я просто, как это, от обывателей. Цікаўнасць трэба нам неяк. Для чаго радыё Марыя існуе? Ну што, давайте тады задаволім яшчэ больш гэтую цікаўнасць і вярнемся туды ў 80-е гады, у тую мясцовасць, дзе вы нарадзіліся, паглядзім на вашу сям'ю, на ваше асяроддзе. Адкуль у нас такі святар з'явіўся? Нарадзіўся ў Новаполацку, у роддоме, і калі быць дакладным. Ну, Новаполацак люблю, да, то есть для мяне гарады ўвогуле я не фанат гарадоў, але, ну, Новаполацак такі горад ўсё-такі самастойны і шмат зялёнай зоны, калі прыязджаю зараз Новаполацак, то сапраўды маю з чым параўняць і, ну, то есть так нават па-свойму ганаруся горадам. А Полацак? Полацак, ну, у плане зялёнай зоны мне падабаецца больш Новаполацак. У плане, канешне, гісторыі, такой нейкіх старых вулачак, ну да, старая частка Полацку падабаецца, хоць, ну, хацелася б нечага болей, калі шчыра, да, улічваючы, што тут было і што засталося, то, канешне, гэта кропля ў моры, ну, свая спецыфіка гарадоў, то есть свая прыгажосць. У плане такога вось, ну, нейкай, нават не ведаю. Ну, сапраўды, зялёнай зоны, то есть мне больш падабаецца Новаполацак. Улічваючы, што это горад, скажем так, казалі, большой нефтехіміі, это ўсе заводы, і так разумею, што это было ў планах, каб частку леса, которые вырубалі, каб пастаўляць гэтыя паркі, іх на самой справе даволі такі шмат засталося, і так. Ёсць чым параўняць, мне это падабаецца. Двіна. Ну, то есть такі. Я ў Новаполацку, сколькі жыў, толкам і вуліцаў ніколі не ведаў. Я жыў на Маладзёжнай, спачатку на школьнай жылі, это яшчэ ў хрушчоўкі савецкай, пасля на Маладзёжнай, і там 50% горада жыве на Маладзёжнай, там такі спецыфічны горад, ну, і аўтобусаў не трэба ведаць, і вуліцаў не трэба ведаць, выходзіш па прамой, шуруеш і ўсё. Ну, такі бодры 80-е, Новаполацк. Што за сям'я у вас была, каталіцкая? Хто з вамі там жыў? Распавядзіце, калі ласка, нам пра гэта. Сям'я. Хто вас выхоўваў? Мама, ну, па мамінай лініі ў мяне ўсе католікі, збольшага. Там, і там частка радні на Ўкраіне недзе, частка радні ў Латвіі, але ўсе яны заглыбочаны, это больш задарожская парафія, плюс-мінус там у ваколіцах. Вось, у сям'і, хіба што, калі не памыляюся, родны брат прадзеда быў святаром, пахаваны недзе у Германовічах каля касцёла, то есть да вайны служыў святар. Вось, і, ну, частка ў Польшы родзічаў, то есть яны па мамінай лініі гэта ўсе такія католікі заходнія, скажем так. Практыкуючы, нормальна. Да, практыкуючы. Скажем, старэйшае пакаленне, пра маладзейшае ўжо не скажаш гэтага, ну, старэйшае, да. То есть такое пакаленне мамы, цёцяў маіх і дзядоў, то есть яны ўсе, канешне, такія практыкуючыя. Папіна лінія не. Папіна лінія гэта, ну, скорей праваслаўныя атэісты, больш нешта ў этом маштабе. Хаця дзядуля мой па папінай лініі святой памяці Адам Маісеевіч. То есть так, ёсць у мяне трошку сумніваць, это ўвогуле, да, вот беларускія корні. Папа ўзгадваў, што некалі свайго дзеда бачыў на здымку, яго прадзеда ніколі не бачыў, але быў з такой вялікай барадой. Поэтому ёсць нейкія там меркаванні, што, магчыма, это з нейкіх такіх троху схаваўшыся габрэяў. Ну, але это не факт. Вось, ну, і папа
мой, да, то есть ён афіцыйны няверуючы, афіцыйна. Ну, у нейкія там даўныя часы ў савецкія і міліцыянер, вось і камуніст, ну, мама, канешне, не. Мама, канешне, заходнія католікі. А як яны ўжываліся вось в такім стане? Камуніст, атэіст і заходні католік, цікава. Ну, як і большасць нашых сямей, хіба што так неяк ўжываліся. Так, што мама, канешне, шлюбавацца хацела, само сабой, і так, варыянтаў другіх і не было, і папа, ну, камуніст, ну, і пашлі там, ноч, не памятаюць гэтага, ўжо ноччу, не ноччу пашлюбаваліся, і мяне пахрысцілі, калі ўжо там, ну, трэба было. То есть гэта не абмяркоўвалася, это, як я разумею, то была умова, і там дыялогу на эту тэму не было. Ну, католікі на такія, звычайна перамагаюць. Ну, можа так, да, можа так нешта. Ну, не ведаю, шчыра кажучы, нават і так асоба і не пытаўся, як это вось яны. Канфлікты ў сям'і ў мяне, канешне, там былі, папа, можа, не заўсёды разумеў, чаму мы ў касцёл ходзім, там асабліва там ось 80-е, 90-е, напэўна, былі, але ну, неяк так, больш мама вверх брала ў гэтым плане, не асоба саступала, і папа проста павінен быў прыняць, ну, як ёсць. А які быў касцёл вашага дзяцінства? Дзе ён быў? Ну, конечно, у Полацку нічога не было. Касцёл майго дзяцінства – это Задарожская парафія. Там мае родзічы і жылі, і выхаваліся это на Глыбочыне. І там мяне хрысцілі, там мяне біжмавалі. Яшчэ ў савецкія часы арцыбіскуп Кандрусевіч на той час толькі прызначаны, ён жа біжмаваў, і там ж да першай камуніі дахадзіў, то бок не было яшчэ касцёла у раёне Полацка-Новаполацка. Вось, і да, то есть я ў нейкім сэнсе там усе пачаткі звязваю з Задарожскай парафіяй, і нешта, напрыклад, цікавае. Для мяне асабіста такі цікавы трошку момант, што святар, который працаваў з Задарожскай парафіяй, отец Люцыян Паўлік, гэта мар'янін, родам з Польшы, з усходняй Польшы, там недзе з Сідлецкага ваяводства. Вось, і ён, калі служыў у Друі яшчэ, там недзе, ён сканчваў семінарыю ў Літве, у Каўнасе, калі не памыляюся, і калі яго высветлілі, ён сюды ўжо прыйшоў часы ваенныя пасля вайны, так плюс-мінус гэтыя годы, і ён аднавіў касцёл у Друі, Браслаўскі раён, у 48-м годзе. Он быў пашкоджаны падчас вайны, на 48-м годзе было пасвячэнне касцёла, это былі ўжо часы такія ярка-камуністычныя, сталінскія, касцёл пасвяцілі, і отцу Люцыяну Паўліку за гэта далі 25 гадоў сталінскіх лагероў, яго саслалі ў Сібір, разам з другімі мар'янамі, отец Юзеф Францкевіч таксама быў сасланы. І ён выжыў, ён выйшаў пасля па амністыі хрушчоўскай, вярнуўся са сталінскіх лагероў. Беларусам, мар'янам, которые вярталіся з лагероў КДБ, не дазволіла, каб яны тут засталіся, яны ўсе былі вымушаныя выехаць у Польшчу, пасля ў Великабрытанію. То есть это пакаленне Германовича, Падзявы, ось яны выехаўшы, а палякі ім тут дазволілі застацца, отец Францкевіч і отец Люцыян Паўлік. І Паўлік не мог быць у горадзе, і у Глыбокім, напрыклад, і яго пакінулі у такой вясковай парафіі, это ўсё з дазволу КДБ 50-е годы, і яго пакінулі ў этой парафіі ў Задарожжы, і ён там пражыў больш чым 50 гадоў. Адкуль вось, быў пробышчым там больш чым 50 гадоў. Адкуль мама родам. І для мяне што цікава, што мой дзядзя святой памяці ўжо, ён усе савецкія годы быў закрыстыянінам у отца Люцыяна Паўліка. А калі служыў у войску, ён належаў да так званых аддзелаў краснапёрых, это былі ўнутраныя войскі, которые ахоўвалі вязняў у лагерах. І ён стаяў на вышкі з пулемётам, там, дзе сядзеў отец Люцыян Паўлік. І так супала, што той самы лагер, вот не ведаю, праўда, гады, ці яны асабіста не ведалі, канешне, адзін аднаго, як вязень, але плюс-мінус, больш-менш яны ў тыя самыя гады падобна. То есть адзін сядзеў за кратамі, а другі стаяў з пулемётам. Вось, і пасля ўсё жыццё закрыстыянін. Таму мне так это было міла, што я пра гэтыя лагерскія часы, я чуў, я да отца Люцыяна Паўліка часам там нешта распавядаў, і нават недзе ў мяне застаўся келіх, на якім ён патаемна служыў святую Еўхарыстыю ў лагеры, такі самаробны.
Вось такая дно келіха пераварачваеш, а там скрытая патэна, і там хавалася еўхарыстыя, гостая хавалася. Такі кручочак быў такі, ўсё там нехта зэкавы-то зрабіў. Вот, ну, а дядя распавядаў са свайго боку, як ён стаяў, як красноармеец там з пулемётам ці з аўтаматам на вышке. Ну, для мяне такія вобразы такія цікавыя, як яно бывае. Такія вобразы, якія цяпер паўстаюць асабліва часта. Мне Ну, падаецца, да, такія гісторыі чуеш да, у сучасным свеце. Да. Але ж касцёл быў не блізка. Вы кожную нядзелю ў яго траплялі? Ну, з Полацка, Новополацка, з Новополацка, ну, канешне, не. То есть это, ну, як можна было, там, то цягнікамі, памятаю, часам ездзілі, калі ўжо машына ў нас была, папа купіў там комбі, Москвіч, тады ўжо там трошку прасцей было на машыне. Так, а так часам цягнікамі, на свята абавязкова. Ну, якраз такі, гэта мне не зафіксавалася, вот, каб такі вот савецкі перыяд, каб мы кожную нядзелю ездзілі, то не, у мяне такой фіксацыі няма у памяці маёй. Канешне, калі стала адкрывацца парафія ў Полацку, першыя пачаткі, то, да, это канец 80-х, ну, то есть я там школьнік, гэта я ўсё добра памятаю, што мы, канешне, там у Полацку ўжо былі ў першых радах з мамай. Мамай, брат меншы. І, ну, першыя пачаткі, это была проба, каб нам аддалі Сафійскі сабор. На той час такі занядбаны, ну не сказаць, што разбураны, але такі добра занядбаны, і на прыступках, вось, мне ў памяці это ёсць, да, што нейкая там плёнка нацянутая, тыя бабулькі, дзядулькі, сколькі іх там ёсць, і быў такі дамініканец, отец Януш Скэнчык. Вось, і такі, ну, спецыфічны, са сваім характарам, такім моцным, з такой нелюбоўю да бальшавізма, да, вот, і ён тады пачынаў у Полацку, і пачыналіся тыя першыя пробы, это канец 80-х, заснаваць парафію. З таго, што я памятаю. Ось, ну, пра яго, напрыклад, што мне часам смешна, не смешна, калі мы ездзілі на імшу ў Полацак, спачатку там на прыступках Сафійскага сабору маліліся, пасля там нешта пад арэнду сталі даваць, у кінотэатры сталі маліцца. І не было ж, вядома, імшалаў беларускіх, усяго літургія, як там выглядала. Отец Януш адпраўляў імшу, у прынцыпе, на 3 мовах. Нешта там, што мог, казаў па-польску, нешта, што мог па-расейску, нешта, што мог па-беларуску, там уже нейкія тэксты існавалі. І самае такое асноўнае ён чытаў па-латыні. То есть частка імшы, вось сама кансакрацыя, яна ўся адбывалася на латыні. Само сабой, я гэтага не ведаў. І памятаю, як аднойчы нейкі там чарговы раз пасля святой імшы мы вяртаемся, і я недзе, можа, ў аўтобусе еду і просто так, ну, і маме ў голас кажу: «Акципите, эт бибите, эт мандуката». Мамка такая мне: «Что? Что ты несешь? Что такое?» Да. Ну, а я казаў слово «консекрацыя». Мамка мне сразу: «Гляди мне, яшчэ раз толькі паўтары вот то, што гаворыш», кажа, это не твоё. Гэта было небяспечна? Это былі канец 80-х? Не то, што небяспечна, не. Што это слово «консекрацыя», которое гаворыць толькі святар. А я подумала, што гэта яна спужалася. Не. Толькі таму, што гаворыць святар, это ён гаворыць. Это святыя словы, которые гаворыць, а я вот так вот мало еду і консекрую. Да, і всуе консекрую. Ну, нешта мне такое адбілася, да, такое. Але ж, ну, цяпер дайце адзнаку гэтым дзеянням з пункту гледжання ўжо дарослага святара. Ці гэта, ну... Прарочы знак? Не, я думаю, не. Я не пра прарочы знак, это просто, ну, мама не дарэмна раззлавалась. Так нельга так рабіць, нават, ну, так вось у такой прыватнай размове. Думаю, да, ўсё правільна. Рэакцыя была абсалютна правільна. Мяне асабіста, ну, трошку не то, што злуе, але часам не падабаецца, калі ў касцёлах, напрыклад, святар гаворыць словы кансакрацыі, і нехта там чуваць з людзей, як там шопатам ці ў паўголаса яны паўтараюць тыя словы. Часам ёсць такое, да. Ну, мне асабіста это не падабаецца. Хаця разумею, што то ў большасці старэйшыя людзі, которые там, ну, можа, нешта там забываюцца, ўсё-такі столькі гадоў у касцёле, яны это памятаюць, так больш па інерцыі нават гавораць. Ну, то есть тут віны ніякай няма. Ну, але ўсё-такі не. Это не тыя словы, которые можна так вот просто браць і казаць. Поэтому рэакцыя мамы абсалютна здаровай была.
Мне аж страшно стало. Я одразу стала перебираць у галаве, ці такое я не рабіла. Не рабіла, я не ведаю гэтае слова. Ой, ну просто ведаеце, чаго я баюсь? Ён жа не просто такі, ну, чалавек, ён жа тут вядомы ўсім. Я не ведаю ўжо, ведаеце ці вы не ведаеце. Это я сваім радыёслухачам цяпер вось патлумачыць. Я вось пра вас мы неаднойчы размаўлялі з сяброўкамі, са знаёмымі. Ну, вось, а што вы ведаеце пра отца Александра Жырнасека? І все так шепотом кажуць, ён вельмі добра моліцца. Вельмі, то я вось таму і спужалася. Раскажыце, калі ласка, ну, вось той дзіцячы перыяд, касцёльнае жыццё, неяк яно так вас, ну, у той момант вы ўжо штосьці такое адчувалі, што, можа быць, гэта будзе мой лёс? Альбо былі іншыя планы? Не, плану у мяне шмат было, і, напэўна, я не думаў пра святарства. Па-свойму заўсёды пабожным быў, па-свойму вецер гуляў у галаве, ўсё это ў перамешку было, нешта там свядома, несвядома. Пра святарства не, я, напэўна, не думаў. А пра што думалі? Пра што думаў? Папа быў міліцыянерам, я думаў, што буду працаваць у міліцыі. Ну, вобразы, ну, то есть мяне вобразы з міліцыі савецкай міліцыі. Ну, так. Савецкі мундзір, дядя Стёпа міліцыянер. Да, дядя Стёпа міліцыянер. Вось мне тыя вобразы, ну, то есть мне неяк это падабалася. Мне заўсёды гонар быў, што там на міліцэйскай машыне, на нейкіх жыгулях там папа ці прыязджаў, ці нехта з ягоных сяброў, там, да, часам у школу маглі падкінуць, мне таму міліцыя цябе падкідваюць у школу, да. Ну і малым, будучы, я думаў пра міліцыю. Часам папіны сябры, калі прыхадзілі, можа, яшчэ са службы, хто ў галоўным розыску працаваў, то есть яны форму, наколькі памятаю, не міліцэйскую насілі, а недзе там пісталеты, магчыма, мелі там, ці ў кішэнях, ці ў карманах, ці ў кабуры, там недзе там пад нейкімі пінжакамі. Да, я вот глядзеў гэта, і так, там серыял «Спрут» свой час быў, там такі знакаміты, камісарка Таня, і тут вот людзі з уголовнага розыска, гэтыя пісталеты, рацыі такія. Ну, то есть, ну, мяне як хлопца это вабіла. Часам там з дзежурства яны маглі прыйсці, там, напрыклад, там ці проста сядзець гаварыць, ці часам нешта выпіць, там, і у цябе ў хаце вісяць там кабуры, пісталеты, да, то есть міліцыя адпачывае, да. Ну, канешне, калі такое бачу, ну, мне это было цікава, да, як хлопцу. Конечно, я про нейкую такую сур'ёзную, парадачную міліцыю думаў. Ну, это такое самае-самае дзяцінства. Да. Недзе там, не ведаю, адкуль у мяне ўзялося, любіў я такую песню, зноў ж там хіба што з такіх савецкіх часоў, нават не ведаю, хто я спяваў, «Улыбнитесь, каскадёры». Вось нешта мне такое стукнуло ў галаву, што я хачу быць каскадёрам. Так мне эта песня падабалася, і мне хацелася быць каскадёрам. Но это зусім такое кароткае, нічого там нават і блізка не думаў. Ну, такое дзяціннае больш. Сканчваў я таксама мастацкую школу паралельна. Это была вялікая мудрасць мамы, таму што ў ліхія 90-е хіба што мама зразумела, што нельга пацанятам соўгацца там недзе па заўголлях, вось, і лепей, каб час іх не быў заняты. Ну, з аднаго боку, это было маё няшчасце, таму што адразу пасля школы трэба было ісці ў другую школу, я ўсё зрабіў, каб там сачкаваць, спазняцца і ўсё астатняе. Вось, я вучыўся ў мастацкай школе, ну, троечнікам быў такім добрым троечнікам, мне абсалютна не залежала на гэтым, ну, але хіба што не настолькі тупым, каб мяне выгналі. То есть, будучы троечнікам, усё-такі я тую школу неяк там худа-бедна скончыў. Вось, і хіба што адзіны прадмет, который мне падабаўся, ну, на сённяшні дзень я ўдзячны за эту мастацкую школу, таму што там мастаком я, можа, і не стаў, але ўсё-такі нейкія густы мастацкія, вобразы, асацыяцыі, то есть гэта, канешне, насабіралася ў маёй галаве. Вось, і недзе вельмі любіў такі прадмет мастацкай школы ДПІ, дэкаратыўна-прыкладное искусство. На той час мы займаліся ўсім падрад там, і маскамі, і глінай, і дрэвам, і між іншым разьба па дрэву. Мне это вельмі падабалася. І мае хлопцы, з якімі я сябраваў, цікава, што з мастацкай школы у мяне з'явіліся такія на той час найлепшыя мае сябры, такія жулікаватыя трошку хлопцы, але такія талковыя. Вось, яны хацелі паступаць у Віцебску, была такая вучэльня па дрэваапрацоўкі, не вышэйшая, это, ну, нешта такое тэхнічнае.
калі не памыляюся, 2 кірункі там было: разьба па дрэву, мастацкая разьба і дрэваапрацоўка. На сённяшні дзень так разумею, што ўжо няма. Это ўжо абсалютна нерэнтабельна, даўно ўжо зачынілася гэтая вучэльня. Вось яны паступалі, і я, канешне, хацеў з імі. І таму што і любіў, мне падабалася з дрэвам працаваць, ну і таму што мае сябры туды ідуць, і чакаў я большых гастроляў. І калі маме аб'явіў, што я пайду, то, канешне, без сярэдняй адукацыі, мама так не настаивала, але сказала, што слухай, падумай, ты захочаш, пазней пойдзеш, навошта табе так рана сунуцца. Я так спакойна такі, ну пазней так пазней. Так не настаиваў, думаю, ну правда, хай яны павучацца, раскажуць мне, як там ёсць. І добра, расказалі ім, там самім не спадабалася, што яны паехалі ў гэты Віцебск, мае сябры. Вось, і цікава, што ў той самы год, калі яны паехалі, а я адмовіўся, хаця трошку і планаваў на гэтую вучэльню дрэваапрацоўкі, і калі яны паехалі, адмовіўся, я ў той самы год пайшоў пілігрымку ў Буцлаў. Вось толькі не магу, на жаль, узгадаць, это была першая моя пілігрымка ці другая. Магчыма, это быў 93 год, магчыма, магу памыляцца, 93, 94, недзе там. І у гэтай пілігрымцы ў Буцлаве там вот нарадзілася маё пакліканне. То бок так атрымалася, што розніца, вось яны ў маі падаюць дакументы і едуць, да, а ў чэрвені іду ў Буцлаве, там нараджаецца пакліканне. І, ну, ўсё, канешне, вот тут вода, то есть тут я бачу выразную руку Божую. Кім бы я там... Як гэта было? Як пакліканне нарадзілася? Ўсё просто некай містыкі. Я прыйшоў у Буцлаў, стаў на калені, як людзі становяцца перад абразом Маці Божай. Ну, вядома, это 90-е, то есть яшчэ Буцлаў такі вядомы-невядомы адначасна. Вот, і стаў на калені, шмат людзей, поўны касцёл людзей, глядзеў на абраз Маці Божай, і стоячы на каленях, я выразна зразумеў, што я буду святаром. Я хачу ім, і я ім буду. І я з Буцлава выехаў, прыехаў і сказаў маме, цёце сваёй сказаў, што я пайду ў ксяндзы. Так вот все лёгка. Рэакцыя мамы? Ну, напэўна, ніхто не плакаў, не крычаў, не радаваўся. То есть рэакцыя такая плюс-мінус была. То есть, не ведаю, не памятаю, шчыра кажучы. Магчыма, мама, можа, пачула і не асоба ўсур'ёз успрыняла, ці не да канца, ці там пройдзе час. Я ўвогуле ніколі не быў пастаянным. Усё, што я рабіў, я так браўся і кідаў. То есть я, калі я пачынаў маляваць карціны у мастацкай школе, як правіла, настаўнікі паказвалі, паглядзіце, як Жырнасек малюе. Но это быў пачаткі, а пасля была тройка ў канцы. Таму што мне хапала толькі 3 гадзіны, а калі трэба было маляваць там 9 ці 12 гадзін, это пачыналі за здраве, сканчвалі за ўпакой, таму што я ўжо не ведаў гэтых кантрастаў, гэтых колераў прыгожых, да, я проста сканчваў гразю, таму што мне не падабалася ўсё, мяне раздражняла, ну і так это было. Ну і многія такія рэчы былі, то есть я на нешта запальваўся і пасля кідаў, і думаю, што больш-менш нешта такая падобная рэакцыя мамы была, скарэй за ўсё, што з аднаго боку, магчыма, абрадавалася, так нешта так мне мелькае, да, а з другого боку, паглядзім, ці надоўга. Ну, але ж тая ваша мастацкая дзейнасць, я ведаю, што вы яе цяпер выкарыстоўваеце часам. Да, для мяне, і часам можна сказаць, і для мяне это нейкі такі нават трошку цуд Божы з этой мастацкай дзейнасцю, таму што я вярнуўся да свайго дрэва, которое любіў. Хаця не магу сказаць, што я там спецыяліст быў дрэваапрацоўкі, мы проста, нейкія мінімумы, перш за ўсё, разьба па дрэву, то есть мы больш нават не столькі само дрэваапрацоўка, колькі больш мастацкі дызайн, скажем так, вот па дрэву. Вось, і так сталася, што ў Воршы недзе там пачаў працаваць з дрэвам, мне хацелася паспрабаваць, і зараз я займаюся дэкупажам, раблю абразы ў нейкім сэнсе, нават некалі, не то, што думаў сур'ёз, але прызадумаўся, стаў цікавіцца дэкупажам. У нас не было, на той час увогуле не было такой тэхнікі дэкупаж, ніхто не вывучаў гэта ў мастацкай школе, і думаю, што ў вышэйшых установах таксама у нас не было на той час. Вось, але ўжо сам стаў цікавіцца, чым ёсць дэкупаж, асабліва дэкупаж па дрэву. Паглядзеў розныя майстар-класы, розныя тэхнікі, нават там недзе знайшоў онлайн універсітэт міжнародны па дэкупажу, нейкія там трошку лекцыі, урокі паглядзеў, і ў выніку сам свой від, сваёй тэхнікі апрацаваў, беручы розныя элементы, апрацаваў. Нават для цікавасці мне некалі ксёндз біскуп Олег Буткевіч казаў, ты можа спрабуй запатэнтаваць, это ж твой від.
рэальна праца, да, ён нечым падобны на іншае, нечым не. Так я так памятаю, што некалі ў машыне, дарэчы, ехаў, і для цікавасці думаю, дай-ка я паслухаю гэтую тэму. Што значыць запатэнтаваць аўтарскія правы на від дзейнасці, і праслухаў юрыста Газпрома, который тлумачыў юрыдычна, ці можна мастацкія віды творчасці запатэнтаваць вось паводле закону Расійскай Федэрацыі. Спецыяльна сядзеў, памятаю, слухаў гадзіну, другую. Ну і зразумеў, што не, у гэта даже лазіць не буду, это не трэба нікому. Ну, вот так вот. Ну і дэкупажам вярнуўся, да, скажам так, вярнуўся да любові да дрэва і, ну, стаў рабіць абразы дэкупаж. А ў мяне, думаю, нават ёсць штосьці з вашых вырабаў. Мне падаравалі. Ну, браво. Да, дзякую таму чалавеку, які гэта зрабіў. Вы пачулі голас паклікання, вашы далейшыя дзеянні. А вы чаму падумалі, што гэта менавіта вось той голас, які ёсць голас правды? Ну, аж так я не думаў на той час. Ну, да. Што, можа, гэта такое было імгненнае, сіюмінутнае, як сказаць па-беларуску, не ведаю. А чаму вы не прагналі гэтую думку ад сябе? Усё было проста. Я падумаў пра гэта, мне гэтага захацелася. Шчыра кажучы, я тады не думаў пра пакліканне. Як вот само паняцце паклікання, я пра гэта не думаў. Я стаў на калені, я маліўся, я паглядзеў на абраз Маці Божай і зразумеў, што я буду святаром, і зразумеў, што я хачу ім быць. Вот і ўсё. Пасля прайшоў нейкі час, і я пачуў, што ёсць такое паняцце паклікання. Я сапраўды не думаў пра пакліканне, што Бог мяне клічыць. У мяне вот ўсё было проста. Вот факт, што я хачу ім быць, і я ім буду. Вот так вот было. Пасля я пачуў, што ёсць пакліканне, што нехта распазнае пакліканне, вот это вот голас праўды і так далее. І тады ў мяне пачалося ўсё складана, таму што я стаў гуляцца ў містыку, стаў распазнаваць, нічога распазнаць не мог, нічога не разбіраўся, і я тады стаў мучацца вось з этими распазнаннямі. А на пачатку мне ўсё проста было. Пакуль мне ніхто не сказаў, што надо пакліканне распазнаваць, у мяне было ўсё проста. Тады, шчыра кажучы... Хто быў гэта чалавек, які ледь нам не сапсаваў пакліканне? Ну, скажем так... Святароў? Не, я просто эту тэму ўвогуле пачуў, увогуле, што эта тэма ёсць, я ніколі не цікавіўся. Як это ёсць, мне ніколі такіх пытанняў не ўзнікала, да, вот я рашыў, я захацеў, ну, мне... Нават цяпер я думаю, ці я тады думаў, што мяне Бог кліча, не, можа, я нават пра гэта не думаў. Я маліўся, вот просто прыйшлі такія факты, ты будзеш святаром, і я это хачу, і ўсё. Мяне больш нават здзівіла, што калі я вярнуўся, што я настолькі ўсур'ёз усё это ўспрыняў, што я не магу сказаць, што я такім гулячым быў, там я не асоба там і лазіў па дыскатэках, не асоба мяне это цікавіла, но там не менш, там недзе ўсё адно там хадзіў, там ці на нейкія дыскатэкі, часам на нейкія п'янкі, там тое ўсё і лёгкія. І калі я вось вярнуўся пасля гэтага Буцлава, і ну, я ніякай літаратуры не чытаў нічога, да, і ну, мяне ў галаве такі вобраз канкрэтна слажыўся, што ну, то есть з дзяўчатамі ты ўжо на дыстанцыі, на дыскатэкі ты не ходзіш, да, і не прабуеш нават хадзіць, і то есть я ўжо ўспрымаў, ну, што гэта як вот моя частка жыцця, і ну, я вот так вот да гэтага адносіўся. Мяне этому ніхто не вучыў, то есть я сам для сябе ўнутраныя такія ўстаноўкі зрабіў, да, што вот ну, алкаголі не-ні, дзяўчаты не-ні, дыскатэкі не-ні, да, то есть рыхтуйся ў семінарыі. Вот это была такая ўнутраная моя установка. Я нават як цяпер памятаю, калі сканчвалі школу, 11 клас, і там все плакалі, абнімаліся, цалаваліся, там гарэлачку палівалі, я просто браў стакан, вынасіў і выліваў. То есть вот такая вот моя рэакцыя была. І калі там, помню, там, а калі мы там убачымся, мы там тое-сёе, да, мы там усе раз'едземся, я казаў, што ну, мне надо ісці, не хапала мне, можа, мужнасці сказаць, што я іду на імшу, але мне просто надо было ісці. Я собіраўся і ішоў на імшу, это быў звычайны будні дзень. Не свята, нічога, да, то есть мне просто надо было на імшу, і там всякие такія сапліва-водачныя дзела мяне мала цікавілі. То есть, ну, у мяне такая некая ўнутраная установка была, это ніхто мяне этому не вучыў. І вот так вот 2 гады, ў прынцыпе, да самой семінарыі, так вот, з такой установкай, да. А што было ў семінарыі?
Ну, па-першае, я пайшоў у гародню адразу, то есть у мяне не адкрылася пакліканне мар'янскае, пра гэта нават не думаў. Пасля я трошку разумеў, што это нейкі парадокс, што ў прынцыпе я выхаваны ў мар'янскай парафіі отца Люцыяна Паўліка, але пры ніякіх я толькі чуў сам факт, што гэта мар'янін. І ніякіх больш пытанняў я не задаваў, то есть ён насіў сутану, звычайны ксёндз, як ксёндз, которого людзі ўсе паважалі. Калі ў касцёле ў задарожжа вісеў партрэт Матулевіча, майго інтэлектуальнага развіцця хапала, каб я сказаў, што это папа рымскі, гледзячы на Матулевіча. Вот так вот я соображаў, хоць ён там яўна бачна, што это біскуп. Калі, напрыклад, прыязджаў генерал Марыянаў і адведваў отца Люцыяна Паўліка, на той час это быў літовец такі генерал Петрайтис. Памятаю мае чаканні, калі я чакаў генералаў такой, як Чапаева, такой папахіў, такой з медалямі, да, ён мне прывёз ружанец ад папы рымскага. Я помню, так аж лёгка быў расчараваны такі. Вот. Калі ты чакаеш генерала, табе ружанец доры, і што мне там з таго ружанца. Вот. То есть вот такія вот мае ўяўленні былі пра марыянаў. Вось, але калі я ўжо падаў дакументы ў гародню, у мяне другіх варыянтаў у прынцыпе не было, і ў галаву нічога не прыходзіла, і было маё апошняе лета перад выездам у семінарыю. Вось, і я быў на канікулах у задарожжы, у нашых родзічаў, там цёця была, і дзядзя тады жыў сютай памяці яшчэ, і з сябрамі недзе мы там лёталі. Магчыма, отец Люцыян Паўлік прапанаваў паехаць на рэкалекцыі ў Друю. Я ніколі не быў у Друі, і ўвогуле рэкалекцыя тады зусім это такая абсалютная навінка была ў 90-е годы, а там рэкалекцыі ладзіліся для хлапцоў. І мы такія, мы сабраліся, паехалі. Хоць помню, мы хварэлі, нешта там не выходзіла, але так полуздаровыя, полухворыя, мы паехалі, і там на рэкалекцыях у Друі і хлапцоў даволі такі шмат было, там праводзілі марыяне, можа, які, помню, сёстры ўхарысцкі былі, магчыма, нейкія клерыкі былі, там ўжо ўсіх нюансаў не памятаю. Вось, але пасля гэтых рэкалекцыяў я так уразіўся, і зноў ж мне ўсё проста было. Вот, у мяне паявіўся такі самы факт, што я хачу быць марыянінам. Я не разумеў, што это такое, я просто вот пачуў пра марыянаў, я іх полюбіў, хоць не разумеў да канца, каго я полюбіў. Больш-менш это так было. І тут пачаліся мае такія ўнутраныя і цяжкасці, і змаганні, таму што дакументы ўжо ў семінарыі, а тут трэба забіраць дакументы, і ты ўжо хочаш быць мар'янінам, і трошку пазнавато, і памятаю, я тады намучыўся, бо я вярнуўся пасля гэтых рэкалекцый, я з радасцю ўсім аб'явіў, што я іду ў мар'яне, отец Люцыян Паўлік абрадаваўся, і тут пачалі людзі адэкватныя, лагічныя задаваць пытанні, а чаму ты так позна адумаўся, да? А можа, надо пакліканне распазнаць, а можа, это не твоё, і ўсё. Вось это моя такая простота і наіўнасць, яна хутка скончылася. Паколькі распазнаваць нічога не мог, я стаў званіць людзям, которые б нешта мне сказалі, і кожнаму ксяндзу, каму я не пазваніў, каго я ведаў, вось яны ўсе свае версіі давалі, і ў выніку станавілася яшчэ горай. Адзін казаў, ідзі ў Гродна, не дурэ галаву нікаму, другі казаў, яшчэ пабудзь троху ў свеце, трэці казаў, скарэй давай дакументы к мар'янам. І ў выніку я нічога не мяняў і так пайшоў у Гродна. І ў Гродна я адмучыўся, са сваім унутраным пакліканнем адмучыўся. У семінарыі мне там і падабалася, і сябры з'явіліся, ўсё, але ўнутрана я ўвесь час мучыўся. Таму што заўсёды быў, усе 2 гады, я прабыў у Гродна 2 гады, і ўсе 2 гады у мяне была свядомасць, што я не на сваім месцы. І тут я мучыўся і шукаў нейкія знакі, там тыя ці іншыя, наіўныя ці больш нейкія рэальныя. І памог мне отец духоўны адзін, такі законнік там быў у семінарыі, і ён мне памог неяк вызначыцца, і там ужо ўсіх не тлумачу, былі там нейкія знакі для мяне вырашальныя, і я пасля філасофіі пасля дайшоў да мар'янаў. Так, плюс-мінус. Расскажите, калі ласка, пра такой важны этап у жыцці кожнага святара. Пра вечныя шлюбы, так у вас ёсць, вечныя шлюбы, сакрамент святарства, вось гэтыя дні, ці памятаеце вы, якія яны былі, падзяліцеся, калі ласка, з намі.
Знаете, напэўна, для кожнага святара, канешне, момант пасвячэння ён важны, вечныя шлюбы важныя, там нейкі адлік пачынаецца пасля там 10 гадоў святарства, 20, 30, там шлюбы, юбілейныя і так далей. Для мяне асабіста важны момант ён быў іншы. І гэта быў момант знаёмства, такога асабістага знаёмства з Духам Святым. І гэта для мяне перабіла і ўсе гэтыя пункты папярэднія. То есть для мяне это сталося намного больш важнейшым, чым маё святарства, чым мае шлюбы законныя, чым усё астатняе. Што это была за падзея? Што это была за падзея? Я, будучы у Польшчы, пачынаў хадзіць, ну, зноў жа, калі нават пайшоў я да Мар'янаў, то ўсё адно я па-свойму мучыўся. Надалей там у мяне былі сумнівы, я хацеў даходзіць да бенедыктынцаў, мае ўсе гэтыя, ну, то есть усе мае... Увогуле, это узгадаць, якія ў мяне варыянты былі на маё жыццё, ось, калі я толькі стаў распазнаваць. Вот як мне паказалі, што можна распазнаваць, так я і стаў распазнаваць, і нічого не атрымоўвалася. І я памятаю, з часоў пастулята, ці пры навіцыята, дакладней, ці навіцыяту, я... Там 1 месяц я быў гатовы ляцець да капуцынаў, другі месяц да кармелітаў, да, ну і гады 3 я гатовы быў ляцець да бенедыктынцаў. То есть мне это ўсё малявалася, і гэтыя аббацтва, і то ўсё, і ў канцы канцоў мой настаятель сказаў: добра, мы цябе адпускаем, каб ты пажыў у бенедыктынцаў, і ты прымеш рашэнне. То есть я напішу абату, і ты прымеш рашэнне, ці ты хочаш заставацца ў аббацтве бенедыктынцаў. І калі он мне это сказаў, я зразумеў, што я нікуды не хачу ехаць. Да, таму што я зразумеў, што я пабуду там месяц, да, мне там усё спадабаецца, таму што я любіў, ну і бенедыктынцаў, там гэтыя традыцыі ўсе такія манастычныя, і я зразумеў, што мае ўнутраныя, па-чалавеча мне спадабаецца, а ўнутры сам у сабе я ўсё адно нічого не вырашу. Я тады сказаў, што я не хачу нікуды ехаць, он мяне зразумеў, он кажа: праўда, кажа, ты для сябе нічого не вырашыш, бо это, ну, не так это вырашаецца, да. Вось, і, ну, і, то есть я ў Мар'янаў так мучыўся сваім пакліканнем і так далее. І быў паралельна такі час, калі пачаў хадзіць на сустрэчы адновы харызматычнай, это была вялікая супольнасць, аднова ў Духу Святым, которую правялі езуіты. І там я, ну, упершыню стаў так усур'ёз чуць пра Святога Духа, пра тое, што ён можа памяняць тваё жыццё і так далей. І мая праблема номер 1 – это былі мае страхі ў розных маштабах. І там недзе, перажываючы семінар абнаўлення ў Святым Духу, ён трываў 7 ці 8 тыдняў, і напрыканцы там была малітва аб напаўненні Святым Духам, і калі маліліся, святар задаваў пытанне, аб чым вы хочаце папрасіць. Да. І адно з маіх пытанняў это было, каб Бог мяне асвабадзіў ад страхаў. Ну, каб уже не займаць час. Сутнасць такая, што калі яны памаліліся, то ў такім дары прарочы святар мне аб'явіў, я зразумеў, што так будзе. Усё, ён аб'явіў, мне сказаў, што ў цябе чакае нейкае выпрабаванне. Ну, сэнс такі ўжо, ва ўсе дробязі не ўлажу, доўга будзе. Вось, і я проста чакаў, я веру, што так будзе, да, што Гасподь мне прадказвае. І даслоўна праз пара месяцаў, калі я яшчэ, будучы клерыкам, вёў пілігрымку, у нашай пілігрымцы загінула дзяўчына, яе збіў п'яны шафёр на машыне. Ён быў, ну, п'яны, то есть там бутэлька была ў машыне. Вось, і дзяўчына загінула на месцы. І канешне, для ўсіх нас это шок, трагедыя, і там як это ўсё перажыць, я перажыў свае бунты, прэтэнзіі да Бога. Але факт той, што пасля гэтай гісторыі скончыліся ўсе мае страхі, вот іх проста не стала. І для мяне это настолькі такі кантраст быў, таму што я ў семінарыі я прахадзіў гадавую групавую псіхатэрапію па сваіх страхах з вельмі добрым спецыялістам. Такі цэнтр быў псіхасаматычны. І мне псіхатэрапія не дапамагла гадавая. То есть, і пасля вот эта вот гісторыя, і ты раптам раз, і гэтых страхаў такіх вось панічных, паталагічных, гэтых страхаў проста няма. Ну, вот так вот адбылося ў маім выпадку. І калі Гасподь асвабадзіў мяне ад страхаў, там паралельна, таксама на той момант, насколькі я мог, я перажыў факт таго, што я любімы Богам, што Бог мяне любіць, што Бог мяне прымае, і ўсё. Я перастаў увогуле за многае перажываць. Гэта быў год, калі я найгорай вучыўся ў семінарыі, таму што мяне не цікавілі экзамены. Я проста хадзіў на сустрэчы,
малітоўныя, я па некалькі разоў на тыдзень лётаў на гэтыя сустрэчы. Я хадзіў па 2 разы на эўхарыстыю, таму што мне хацелася пачуць слова жывое. І я дрэнна тады вучыўся, да, таму што мне не залежала скончыць семінарыю. Это у мяне быў такі перыяд, я это называю такой, як мядовы месяц і святым духам. Это быў такі мой перыяд такога закахання Божага. І неяк так, як ўсё адно як Евангелі, вось я так больш, напэўна, гэты перыяд адношу ўсё адно, як ты знайшоў скарб у полі, зразумеў, што ён самы важны для цябе і прадаў усё, што меў, каб здабыць гэты скарб. Я думаю, што нешта такое са мной было тады. І мне было без розніцы, шчыра кажучы. Я перастаў перажываць за то, якое маё пакліканне, ці мяне высветяць, ці не, таму што мне было без розніцы. Я разумеў, што з Духам Святым мне будзе ўсюды добра. То есть вот з тым, што я пазнаў, мне можна быць і ксяндзом, можна не быць ксяндзом, можна быць законнікам, можна не быць у тым законе, у другім, жаніцца, не жаніцца, аднаму астацца, без розніцы. Вот мне ўсе гэтыя тэмы, яны ад мяне проста адпалі. Да, хаця ўнутрана я быў упэўнены, што да, я хачу быць і законнікам, і святаром, і так далей. І так і было. Да, то есть я так памятаю, мяне так это ўражвала, калі адзін з маіх выхавацеляў просто падышоў і сказаў мне: слухай, што з табой сталася? Просто ў лоб вот так вот сказаў, кажуць, мы цябе выгнаць хацелі семінары. Помню, для мяне шок такі быў, дык я нічого дрэннага не рабіў. То есть я ўвесь час быў правільны, а мне казалі, да каго там-то і праблема была, што ты правільны, да, а надо людзі жывыя, а не просто правільныя. І я так, і гэта для мяне, конечно, трошку шок быў, і слава Богу, што я пазней это пачуў, чым там некалі са сваімі страхамі. І неяк так, да, то есть яны не пытаюцца, а што сталася. Да, я кажу, так і так, вот такая гісторыя адбылася, вот так вот пазнаў Духа Божага, там яшчэ там некалькі дадатковых яшчэ нейкіх гісторый. Да, і ўсё, да, то есть нам рэдка даюць такую магчымасць, каб мы пасля 3 гадоў маглі скласці вечныя шлюбы. Зазвычай там 4-5 гадоў, там некаму яшчэ дадуць больш чакаць. Мне без проблем. То есть я легко написал там просьбу об вечных шлюбах, там без проблем дали, без проблем посвячение давали, все шло по маслу, потому что я за это уже ввогуле не переживал. И в этом плане, вось вяртаючыся да гэтае пытання, да, што для святара найважнейшае, для кожнага там нешта, да, для мяне вот этот момант быў. Я б сказаў бы так, ён сапраўды важнейшы, чым сам момант пасвячэння, чым сам момант шлюбаў законных. Вось этот момант сутыкнення з Богом жывым, ён намнога важнейшы. Таму што без яго, шчыра кажучы, мне толькі спачуваць святарам. Таму што не сустракаючыся з Богом жывым, ты пасвячаеш сябе чаму? Вот для мяне пункт номер 1. То есть сустрэча з Богом жывым, из этого вынікае ўсё астатняе. С ним можно каждый день встретиться без, можно каждый день в этом жить и не звар'яцець от счастья. Господь же сам знает, не могу сказать, что там каждый день сустракаюся. Не, аж так то не. Некалі памятаю, адна дзяўчына там после нейкіх перажытых моцных рэкалекцыяў кажа, там мне такія словы кажа: отец, мне так цяжка, таму што я некалі так моцна дасведчыла любві Божай, а цяпер я ўжо амаль што цэлы год там яго не адчуваю, ці не дасведчваю, ці нешта. Я кажу: моя дарагая, кажу, для мяне это нармальны стан, што я не бачу, не дасведчваю, кажу. Это за ўсе годы вот такіх вот гісторый, яны громкія для мяне гісторыі, іх насабіралася. Каб сказаць, што это аж такія частыя, не скажу. Да, то есть ты некалі з гэтым сустрэўся, для цябе это моцна. Ты это памятаеш, ты это цянеш, вот гадамі з гэтым жывеш. Да. Перыядычна, я так думаю, нейкая там логіка Божая ёсць, калі ты аслабнеш, нейкія іншыя гісторыі паяўляюцца такія Божыя жывыя. Да. Нейкім з аднаго боку, да, то есть ці можна кожны дзень з ім жыць. Да, але это кожны раз па-іншаму. Некалі мяне ўразіла такое інтэрв'ю, бачыў з дзяўчынай, которая мела агромныя духоўныя праблемы, ў цяжкіх грахах была, там увогуле даслоўна пекла ў яе жыцці было. Яна перажыла навяртанне, і ў яе журналіст пытаецца: скажы мне ў 2 словах, якім для цябе ёсць Господь?
пасля яе такога вось навяртання, а яна кажа, ён для мяне ўвесь час іншы. Я помню, так пачуў і зразумеў, што да. Да, то есть ён адначасна той самы, і адначасна, ну, это жывая вода, это не стаячая вода, і то, што было 20 гадоў назад, сёння это ўжо па-іншаму. Ну, это, у гэтым свая прыгажосць, свая радасць, это нормально. А якім для вас ёсць Гасподь? Ой, ну так, надо думаць, сразу не скажу. Якім ёсць Гасподь. Цяпер найбольш звяртаю ўвагу, што ён створца. Вось, і трэба ўпакорыцца перад ім. І ў сувязі з тым, што мы бачым, што ў чалавецтве, ў чалавечай цывілізацыі адбываецца і ў нашай краіне, і многія асабістыя беды. Вот, ну, я ж многім людзям гэта падкрэсліваю, да, што калі мы не ўспрымаем Бога як створцу, который стварыў гэты свет, і ведае, з чаго ўсё пачынаецца, куды ідзе, што добра, што дрэнна, чым скончыцца, пакуль ты не ўспрымаеш яго як створцу, вот, калі гэтага моманту няма, тады ты, ну, у цябе ёсць свае віды на жыццё. У цябе ёсць свая логіка, свае погляды, ты ведаеш, што правільна, вось, і, ну, і з гэтым правільна там няма месца таму, хто стварыў гэты мір. То есть для мяне это на сённяшні дзень хіба што та самая, ну, адна з самых важнейшых праўдаў. Вот успрымаць, што ёсць папа Карла, который стварыў гэты свет, да, і калі ты пра гэтую праўду забываешся, ну, з гэтага усе беды, пасля іншыя нараджаюцца. Я некалі гэтую праўду там некалькі там ікс гадоў назад адкрыў, чытаючы кнігу Йова. Калі Йов задае пытанне, чаму так шмат цярпенняў, чаму на мяне ўсё это прыйшло, а Гасподь яму дае вельмі цікавы адказ. Ён кажа: дарагі мой Йов, паглядзі на тое, што вакол цябе. Калі я ствараў мора, ці я ў цябе пытаўся, якія межы вызначыць этому мору? Альбо калі сонца ствараў, ці я ў цябе павінен быў пытацца, калі яму заходзіць, калі ўзыходзіць, да? Мяне, памятаю, так кранулі гэтыя слова, хаця я да канца не зразумеў увогуле, ну, пра што размова. Пасля я так іх перадумваў, трошку маліўся, да, і зразумеў, што Бог паказвае Йову сябе як створца. То есть, ну, прабач, вот, што я ў цябе не пытаўся, як тут павінна ўсё функцыянаваць. Вот, да. І Йову трэба было ўпакорыцца. Вот для мяне это адзін з найважнейшых момантаў. Ну, на сённяшні момант я это так найбольш на гэта звяртаю ўвагу. Бог створца. Ну, апошнія пара гадоў актуальная Бог суддзя. Таксама актуальна. Усе гэтыя часы я называю часы судоў Божых. Так, у двух словах. Як вам цяперашні час? Ну, трагічны, цяжкі, у нейкім сэнсе адначасна благаслаўлёны. Трошку ёсць парадокс у гэтым, канешне. Так як нехта кажа, што апакаліпса — это вельмі страшная кніга, а іншыя кажуць, што это кніга надзеі. Такія парадоксы. Вось нешта, ну, як па мне, то есть, каб характарызаваць двумя словамі гэты час, я бы сказаў, што это час судоў Божых, это час апакаліптычны. Ці это азначае, што нам кірдык тут зараз будзе? Не факт. Часы апакаліптычныя яны былі і 1000 гадоў назад, і 2000 гадоў назад, і калі рымляне ў 70-м годзе нішчылі Іерусалім, таксама апакаліпса пра менавіта гэтыя часы, між іншым, кажа. І тады былі часы апакаліптычныя. Ну, это такі час выпрабавання, калі вера веруючых выпрабоўваецца, як золата ў агні ачышчаецца. Это цяжкія часы. Такія часы, калі героі становяцца большымі героямі, гадзёнышы становяцца яшчэ большымі гадзёнышамі. Ну, это цяжкія часы. І разам з тым благаслаўлёныя. А як мусіць паводзіць сябе хороший чалавек цяпер? Быць сабой, быць чалавекам. Памятаць элементарнейшыя рэчы, да, што ёсць, быць сумленным, любіць, перастаць ненавідзець, рабіць дабро, разумець, што забіваць нельга, што рабіць шкоду іншым нельга, разумець, што рабіць больна другому чалавеку — гэта неправільна. Ну, мы жывем такія часы, калі вот элементарнейшыя рэчы чамусьці зніклі. Да, это непростыя часы.
Ну, неяк так. Ну, быць сабой. Да. Калі ў цябе ёсць нейкія ўнутраныя ўстаноўкі, калі ты веруючы, у табе ну, нешта ёсць, нейкія рэчы прынцыпіяльныя, быць прынцыпіяльным. Да. Не то, што там у цябе ёсць канкрэтныя рашэнні, грамадска-палітычныя ці яшчэ нейкія. Не, проста быць сабой, который не здраджвае самому сабе. Вот так вот бы гэта сказаў. Ну, цяжка, да, много всяких пунктаў. Гавару і думаю, много всяких пунктаў. А яшчэ асабліва цяпер часта здараецца такое, што людзі кажуць, ну дзе ваш Бог, калі дзеці ў Марыуполі загінулі пад заваламі? Дзе ён? Што казаць? Некалі отца Фабіяна Абрантовича так нехта пісаў, недзе хіба што спісана это было, думаю, што это не легенда, што ўсё-таки это ў нейкіх удакументаваных фактах ёсць. Калі ён вяртаўся, отец Фабіян Абрантович, мар'янін, вельмі знакаміты беларускі дзеяч часоў адраджэння да ваенных часоў. І калі ён вяртаўся з Харбіна, дзе ён служыў, это на той час была Манчжурыя, сёння гэта Кітай, і ён вяртаўся хіба што ў Ватыкан, бо ён быў такім прадстаўніком папы для католікаў, для рускіх католікаў усходняга абраду. І пачалася вайна, яго затрымалі НКВД на мяжы са Львовам. І калі яго дапытвалі і білі па твары, яго пыталіся, дзе твой Бог. А ён казаў, ён мяне б'е цяпер тваёй рукой. Ну, это як варыянт адказу. Да. Ну, не факт, што так ёсць, да, то есть як варыянт адказу. Мяне асабіста вельмі уразіў адказ некалі папы рымскага Бенедыкта XVI, калі ў Японіі было цунамі і загінула шмат людзей, і ўсё это было ў прамым эфіры, онлайн, верталёты лёталі і здымалі ўсё, што адбываецца. Да. І быў там, ну, між іншым, быў прамы эфір з папай рымскім, ён ніколі такіх рэчаў не рабіў, можна было б патэлефанаваць яму. Это зусім іншая тэма была, там людзі розныя з усяго свету тэлефанавалі, і між іншым патэлефанавала маленькая дзяўчынка з Японіі і спыталася папа, а чаму Бог так дапусціў з намі, з Японіяй? А папа адказаў, не ведаю. Ну, это адказ. Не ведаю, это адказ. Больш, знаете, цяжка людзям няверуючым, падчас судоў Божых людзям няверуючым вельмі цяжка, і няма чаго здзіўляцца. Калі Христос прадказвае апакаліптычныя часы, ён кажа, што людзі будуць млець ад страху. А вы падыміце галову, бо прыбліжаецца ваше адкупленне. І там няма такога, да, што ідуць часы апакаліптычныя і будзе лёгкая таблетка для людзей, калі яны млеюць ад страху, калі падаюць ад страху ў дэпрэсіі. Там няма лёгкіх таблетак на такое. Просто прыходзіць такі час, калі ёсць часы жніва, ёсць вынік пражытых гадоў. Да, і гэтыя 10 паннаў, которые стаяць і чакаюць, калі іх жаніх прыйдзе, да, прыходзіць такі час, калі ўжо 5 з іх ужо поўна рыпацца за алеем. Таму што дзверы адчыняюцца, да, і званочак быў час да гэтага. Поэтому вот это вот характерное трошку для часов судов Божих апокаліптычных, асабліва калі выпрабаванні ідуць, то сказаць чалавеку няверуючаму хутенька нешта там зрабі, это неяк не спрацуе это найчасцей. Што б можна было казаць, хаця не факт, што людзі, канешне, пачуюць, бо сапраўды это трэба хоць нейкую там веру мець і адносіны з Господам. Што б можна было казаць, то мяне вельмі некалі ўражвала, это і пісаў, зрэшты, не адзін раз пра это прапаведваў. Калі вычытаў, як отцы касцёла пісалі пра 3 раздзел кнігі Данііла. Калі адзін з праведнікаў габрэйскіх у знакамітых печах Навуходоносора, тых распаленых печах, іх укінулі за то, што яны не хацелі там пакланяцца нейкім там ідалам, божествам. Вось іх спальваюць, і Захарыя у гэтай печы моліцца і кажа малітву. Цяпер, думаю, можа, нешта наблытаў, але факт той, што, напэўна, гэта перыяд і гэтая гісторыя, да. І Азарыя моліцца ў печы і кажа, благаславены ты Бог, і ўсе суды твае праведныя.
І ўсё, што ты ўчыніў з намі, правільна ўчыніў ты, таму што мы саграшылі і паступілі беззаконна. І па шляхам нашым ты паступаеш з намі. Вот так вот моліцца чалавек веруючы. У агні. Яцы касцёлу так казалі, што б з табой не здарылася, хто б не прыйшоў, да, хто б не страляў, хто б не рэзаў бы, якія б беды не сустрэлі, да, чытай малітву Азарыі, трэці раздзел кнігі Данііла. Суды Божыя праведныя, Бог не памыляецца, Бог добры. Калі веруючы чалавек у гэтую праўду забудзе, то ўсё, то тушыце свет. Да. Ну, а неверуючым ці так, цяжкаватенька эту праўду тлумачыць. Добрае слово цяжкаватенька. Ну да, мягка кажучы, да. Дзякую вам шчыра за тое, што ўсё гэта распавялі. Мне крышачку страшна, але я ўзгадаю, што і Бог ёсць, ён мяне любіць, я яму працягну руку, да, ён мяне... Ён добры. Я не буду прыбегаць да паслуг у псіхолагах, я аб гэтым узгадаю. Дзякуй, што аб гэтым нам узгадалі. Дзякуй за размову. Слава Богу. Хвала Христу. Ну, у нас такі голас паклікання атрымалася, бачыце, якія. Ну, такі. Запрашаем да праглядаў таксама яшчэ тых, хто яшчэ з намі не быў тут на гэтай перадачы. Пахвалены Ісус Христос. Навекі вечны амін.